Усіх вас сёння мы вельмі сардэчна вітаем тут, у доме Маці Божай Буцлаўскай. Сённяшняе свята, сённяшняя наша супольная молитва і праслаўленне Бога за ўсе дары, якія мы атрымалі, гэта падзяка Езуса Христу за Яго прысутнасць у нашым сэрцы. Бо большасць з вас і дзеля вас мы тут, першакамунійных дзяцей, якія ў гэтым годзе першы раз прынялі да свайго сэрца Езуса Христа. Вы наша радасць і вы наша надзея. Дзякуем вам і дзякуем вашым бацькам. Усе мы адно у Христе. Калі мы ў Христе, мы ўсё адно. Бог прагне жыць у нашым сэрцы. Бог прагне напаўняць нашае сэрца, нашае жыццё сваёй прысутнасцю, каб мы былі моцныя Яго моцай. Цар і валадар, ты валадар нашага кожнага дня. Табе і толькі табе хочам даверыць нашае жыццё. Паспяваем і патанчым так, як гэта робяць у розных краінах. Беда верить Богу. Когда мы приходим к Богу, что-то начинает происходить в нашем сердце. Оно начинает наслаждаться Его присутствием. Мы приносим к Нему наши нужды, отдаем, и Бог взамен дает нам свой мир. И когда в нашем сердце будет мир, тогда в наших домах будет мир. Когда в наших домах будет мир, тогда на наших улицах, в наших школах, на наших работах будет мир. Один шлях, Иисус, все життя моє Тебе отдам я. Один шлях, Иисус, все життя моє Тебе отдам я. Один шлях, Иисус, все життя моє Тебе отдам я. І разам, дружна, прамовім малітву, якая для ўсіх хрысціянаў аднолькавая. Малітву «Ойча наш». Ёй нас навучыў наш нябесны настаўнік, Езус Христус, у якога мы верым
і якого прославляємо.